І прывітанне мае шаноўнае. Прывітанне ўсім, хто далучаецца да маёй трансляцыі адразу, як толькі я і пачынаю, ці праз некалькі секундаў, ці яшчэ што. Усё роўна. Вялікі дзякуй, калі вы гэта глядзіце і ставіце вашыя падабайкі. Адзінае, я зараз знайду сваю трансляцыю на прасторах хоумпейджа Ютубы. Вось, каб пракантраляваць штосьці, нешта няма яшчэ, слухаць, дзіўна. О, вось тут яна ўжо з'явілася. Добра, у студыі бачу. А тут чаму няма? А дзе яна? Што здарылася? Вось гэта навіна, слухайце. Чамусьці. Я не знаходжу. Трансляцыя на ютубе паказвае. Па-першае, паказвае мне тое, што у студыі яна... А, вось, нарэшце. Спадзяюся, гук маецца. Супер. Прабачце, калі ласка, за такі, на мой погляд, кепскі ўступ, але ўсё роўна. Прывітанне вам. Вітаю вас у пятніцу. Апошні працоўны дзень для большасці людзей, якія ў нас жывуць на гэтай планеце. Спадзяюся, вы з гэтай пятніцы выцягнеце максімум для сябе. Вось, і увечары ўжо пачнеце нармалёва так аддыхаць. Спадзяюся, што ўключылі мой стрым, які вам у гэтым дапаможа, а мы, як заўсёды, па рандоме ўжо паедзем размінацца на гэтым цудоўным танку, прабачце, на гэтай цудоўнай арце у двухкосці, канешне. Вось, пачнем, бо гуляў я пазаўчора, учора нават не было магчымасці сесці. Тым не менш. Што будзе ў нас? В прынцыпе, у пятніцу заўсёды радом бывае трохі дзіўны такі, поўны дзівацтваў усялякіх. Таму я не чакаю нешта неверагоднага. Канешне, калі нешта ўдасца зрабіць, паказаць, то мы ўсё гэта яшчэ і выкладзем асобным відэа на канале. Але гэта пятніца, паўтаруся, тут усё ў большай ступені будзе залежаць не ад мяне, а ад таго, як будзе складаць рандамайзер гэтыя баі. Якія каманды будуць тут, маецца на ўвазе, якія людзі балансавацца будуць, так? Атрымаецца не так. Хаця будзе бачна, наша задача на сённяшні момант пагуляць, правесці добра гэтыя 3 гадзіны разам. Вось, як заўсёды, я хачу зняць іксы з пракачваемых танкаў. Іх у мяне тут трохі больш за 5, але я бяруся ў асноўным 5 гэта рабіць, а потым будзем гуляць патроху на тэхніцы, якая мне вельмі падабаецца. Менавіта гэта тычыцца Е75 і Е50. Ну што, закінем, я спадзяюся. Усё гэта, як заўсёды, мы робім з дапамогаю шыкоўнай музыкі, якая не мае аўтарскіх правоў. Ой, глядзіце. Ну, няхай так. Яны не паехалі на гару, таму мне няма чаго тут рабіць, а не паехалі, то нашы проста не паспелі. Бачыце, якая срака. Першы бой выдаўся проста суперовы. Без каментараў проста.
Так, мы утопик или что? Было б неблаго подловить. Один я только не люблю тут в городе гулять, там довольно тесно. Мало места. А туди поехать до средних танков просто разберуть в голову. Ой-ой-ой. Так, і як же ж поступить? Коли я не помиляюсь, ось там, куди я зараз еду, есть позиция. Давно я там гулял. Насамрэч, магчыма, ее уже прибрали, ці нешта зрабілі з ёй. Цей. Давайте паспрабуем туды подъехать. И она не з'является шиковной, то бок мне там залажит 100%. Вось, памятаю, што я там свяціўся нармалёва так, але магчыма, мы просто ў галаву паразбіраем СТ. Ці ёсць у іх СТ Центуріон 7.1, але я яго прабіваю ў галаву, ну, то бок варта сюды ехаць, зараз паглядзім карацей. Ось тут мяне прикрываць будзе дрэвам. Так, прыгатым. Гэта я бачу, пакуль што не бачу. Не бачу, так. Вось гэта хлопцы. Таксама нема узгорка. Собака. Так, ну, придется подъезжать, на жаль. Глядите, это хлопец помыляется, коли что. И он подлазить все ж таки поспеваем, правда? Зловили. Это добре, що подпал был. Что там такое у меня висит? Уже зникло. Так. Глядите, там у их тяжкий танк. И он паузе. Просто на нашего среднего танка. Что? Шалено. Ну что, поехали заберем ЦС-ку. ЦС-ку заберем. Так, он меня зауважил. Ну а что ты робишь тут? Так, Челленджер интервал по своих соплях. Ну, бля, на ходу, ну, хлопцы. Бачите, я ж казав, я йому пробиваю голову. Так отрималося, так. Ну, нормальово, слухайте, вже кольки, то 5 набоїв залетіло, правда? Зараз ми його трошки тут розтірушимо, як кажуть. О, это ён мяне засвяціць. Так. Ой, куди ж там гэты набой паляцеў, цікава. Нормально. А, гэта Фердзінанд там быў. Нешта я яго пропусціў. Так, а тым часам ну што, Тартойс і арта, дверты. Поехали, заберем. Дверты мне пойдзе, мне будзе добра. От того, што яны знікнуць з гэтай мапы. Так, где ж ты там? Першы мінус. А вось і другі.
Нешта выканаў нават. Нейкую абазеху. Так, 24 секунды. А вось і Тартойс. Ён на мяне чакаецца, што? 805 його. Так. Я яшчэ перанабіваюся. Де ж він поедзе? О, нормально, варта йому там закинула. Ну, гэта падгульва ўжо гульня. Гатова. 4805 фрагаў. Нормас, мне падабаецца. Оу, 2 медалі павесілі нават. Так, адразу з арты таксама здымаем, не гледзячы на тое, што бой быў гаўно. Першынг. Цудоўная стэжка у двухкосці. Чакайце, там нейкая падзея была, я нават прапусціў нешта, там паведамленне, трэба будзе залезці. Ой, чакайце, я ж пад рэзервай не... Ой, колькі я згубіў гэтых, чакайце, досведу. Так, з гэтай пазіцыі мы будзем справа гуляць. Вось, пойдзем сюды. І каб была нармалёвая граната, то можна было б сюды пайсці. А направо... не падабаецца направо. Не, паехалі налево. Я уже даўным-даўно не гуляў слева. Пакласці там дрэва, карацей, пасапсаваць трошки настрой тым, хто будзе падціскаць гэты ўзгорак. І, конечно ж, калі ўдасца, то і балкону падсыпаць солі. Так, 26 Е4. 26 Е4. Штосьці нас тут даволі шмат і едзе. Боже, ЛТ, на што ты так робіш, а? Так, ну, слухайце, я ўжо даўно не узгадваў, каб столькі танкаў сюды ехала на гэты фланг. Паглядзіце ж. Тут лепш дрэвы валіць гэтае, таму што... Што? Што здурнеў, ці што? Навошта ён так рабіў гэта? Тое, што ён жыве, і яго не... А не, адкідваюць, бачыце. Ці што там? Маленечкі мой. Ух. Рельеф, бляха. Так, хлопцы тут будут стоять, будут накидывать. Мне лепей отъехать. То... тут можно вот так робить. Паскуда, глядзіць на мяне. Не на тых глядзіць, на мяне глядзіць, разумееце? Так, у нас уже двое там, хіба што здохли. Бо наша вылазіць. І гэта падабаецца, конечно ж, супраціўнікам, тое, што не вылазіць. Блядь, ну гэтыя адразу тут не дапамагаюць, калі што. На жаль.
І так само, глядзіце, праз гэтыя дрэвы мяне бачыць. Так, так. Шчыра кажучы, мне падаецца, супраціўнікі наўпрост раз'ябалі гэты фланг. Схаваліся. Яму хапае там месца, каб яго збіваць. Не, гаўно. Няма што было рабіць з левым. Викерс ці Удэс? Давайте з Удэсу пачнем. О, перадапошні ўзровень ужо. Гэта у нас агляд. А гэта у нас уперед. Максимальная хуткасць. Правда? Што у нас по агляду? 460. 3% добавляем. Ну, нехай будзе. Мне падаецца, агляд будзе больш дзейсны. Больш карысны. Засвецім усіх наўкола. Стандартный бой, так. Тут нема сенсу не падаць. Хаця, з іншага боку, калі там стаць у кмазы за камянём, то і ў пракат можна даць, правда ж? Давайте паспрабуем. Чаму бы і так? X6 ТП, БЗ, Маус, 110.5, да, 110.5 меня пробивай, конечно, не зауважаючи котов моих. Ой, бля, нечто я загляделся, пробачьте. И тебе удастся, тебе нет. Центурион, куда ты едешь? Цікаво, ці він приїде туди? Ні, він їде акурат таки у мою позицію. Ну, на той позиції, куди я лишу, що мені так само варто буде заїхати. Ну, давайте поспробуємо. Ну, а можеш. Він зауважить зараз. Давай. І ми тут бахнемо. Что, блядь? Что? Курва, ты что себе дозволяешь, гульня? Там уже фош-б стоит. Ага, ты, хлопцы, где там ездить, а? Баджер, 110 етри. Не, давайте все ж таки кумулятиви. БЗ. Так, у нас сколько тут людей стоит? И так уже шмат, или что? Вот центр отъезжаем. Только чомусь у меня отъезжает. Я не бачил. Так, у меня трапности.
Не, бегучий момент не хапає. Так, треба об'їжджати. Хлопці, поглядите, хто у нас тут. Сука, ви що, не бачите нікого, а? Ёбаный рот вашего казино. Что это такое? Стоїть, блядь, 3 танки. Цікаво, куди не глядели увесь этот час, а? Сука. Я ще на каток поставил. Говно, блядь, першим стрелом. Не, усе фланги тупо поздыхали. Усе фланги тупо здохли. И левый так само соснул. И наш фланг правый так само соснул. О, фугасами лепится, погляди на его. Це удастся його стрелять. Удалося, добре. Один я зараз ТВП на меню упаде, и все на этом ремонт. Чого з этим не поробиш. Ну, едет броня, ну. Давай, едет броня. Ну, готово уже. Сука, блядь, немагчимое нечто. Просто уехали, блядь, по полю и все. Растирушили усих. Викерс, что ты нам даси? Каб не гэта ТВП, то можна було б ще посупротивлятися. А так, конечно, ТВП... Ой... Поднасрав, так би мовити. Слухайте, у нас була недостаткова з нашого правого флангу танку. Чому з лівого боку наші так покришилися? То бо коли у нас не було переваги, то на лівому фланзі повинна була перевага, бо у центрі нікого не було. Тому ТВП там так і стояло. Єбать, давно карти в этой не було. Правда? Нека новая мапа, ніколи не бачив. Бо гэты рандом, конечно, непредказуемый, коли такое отбывается. Так, мы поедем, коли что, у К0. У К0, без всяких промежковых стоянок, просто, как кажется, педаль в подлогу и погнали. Огляду у нас хопить, коли нехто подтиснется вось тут. Мы его высветим и спокойно доберем. А там уже можно будет вот так перескокивать тут по этих каменях и разбирать весь фланг. И на во что ты со мной едешь? Ты мне не потребный. Еще и стреляю. Я так само стреляю. Боже, глядите, что это такое, яны. Весь фланг в контрате. А что там с концептом? Он что, отпочивает? 3, 2, 1. У их -2. У их -2 уже. Ну, коли так по-доброму подумать, то, конечно... Коли так под... О, а наши это что робят? Боже, это что за киберспорт? Наши у центр зайшли и там приймають. Айо, пали. Конечно, невероятно.
ти допоможеш, ні? Я ж засвятив хлопця. Ти йолу, блядь, ти погляди, хто там стоїть. Ой, блядь, він з прицела свого не виходить. Придурок. А, не заїхав. Не хапає трошки. Собака, блю, як ти сюди зведений був уже? Босс. Босс гульні. Так. Що робіть? Чомусь 430 У зайняв центр, і його ніхто там не відкидує. Йому це просто дозволили. Так, а мені падається, гэта помилка. Гэта треба неяк скасаваць усё ж таки. Гэта треба... О боже, К-91. Так, чекайте, где другие? Вот все. Так, тим часом 430 У просто поїхав і віддався комусь. Ну, нехай. Ех. Мой. Не поспел, гриль. Нормалево, не глядячи на то, что турбобой 2800 поспели все ж таки накидать. На жаль, Леопард тупів, коли б він так само, як і я, розстріляв би 268, то було б значно ліпше. Бо я ще б і на світу трошки, а так. Так, что нам тут насыпали? Чекай, чому? Гэта мы зняли. Что мы не зняли? Першинг не зняли. Во. Я думаю, что у нас такое проминуло. Першинг у нас проиграл. А мы просто... Ой, у нас чешется. О, тут только налево. Налево, завсёды налево. Так, кто со мною? Прожета ФЦМ. О, боже мой, да. Куда ты едешь, Заблукал пацан. Гэта яшчэ раніца, пятніца. Калі б вечар, я яшчэ разумеў бы, чаму. А ось раніца, чаму так робіць, я не разумею. Уже давно не бачив у рандомі ФЦМа 50 тонн. Крусадер. Эх.
ПЦМ едет в лоб на первую линию. О! Что? Что это за чемпион такий? Ей, хлопче. Три, два, один. На тобі. Добре, слухайте, добре. Вы только поглядите на это. Боже, кольки их тут. Тут можно блайнды просто кидать и все на это. Перемога наша. Так, блядь. Девчины, что вы стоите тут групповкой Ника? Нельга просто стоять, треба нечто робить, правда, но... О, бляха-муха. Так, тут ніхто не повалив нічого. О, тим часом вони просто з'їхали. Так, 150-й, 150-й. Что ты там кидаешься? Тут, конечно, есть магчимость накидать шмат, бо у меня КД вельми малое. І я не звертаюся... Я не звертаю увагу зараз на моїх супротивників. Два 8-8, слухайте, болюче б'є. Ты собака. Давай, выходь. У меня уже 800 засталось хп. А ну давай. Выставляй голову свою. Там я ще прикриваю где-то двое, бачите? Сука. Паскуда, бляха, 198. Это было, конечно, за лишнее. Ну, конечно. Шотного я не доберу. Так, дякую Богу. Дякую Богу. Тут бурза. Їх уже з усіх боків підтиснули. А ну вони ще не здалися. Бачите? Там едет за узгорком. Не перешкоджай. Тут АТ. Все, бурза. Что, знову бляха? 4 хвилини бой. Так как тебе? 3300. Привітання, як лечі. Нормальово лечі вони. Все добре. Та боже, наберите это все. 3,5, навіть блайнд залетів кудись там. Ну что, там 21 тысяча, мне что потрібно отримлюватися кульки. Это 5,5. Не, 6,5 тисяч до сюди. Кап скончить уже з Одесом. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight.
О, дев'ятки. О. Так, тим часом за це сустрічний бой. Давайте ми паспрабуем сюди спочатку, а потім, калі што, ў цэнтр працягнемся, калі там будзе нейкі кіпіш. І ў такім выпадку мы і ў гэтыя барты панакідваем, магчыма, хаця б 1-2 разы. Раз усё нармалёва, то што? Што за пытанне такое? Эй, хлопче, пусти. Так, ЛТ у складзе няма, ні ў іх, ні ў нас. Што гэта азначае? Што ніхто не выскачыць адсюль, правда ж? Правда ж? Так. Дзе яны тут павінны быць? О, вось яны. Ужо кабыла сюды зведзеная, ты паглядзі на яе, а? Т-95, ну-ка. Ці паспею я? Не паспеў, ай, ну зусім трошачкі. Я тут адзін, калі што, мне трэба адсюль лепей звальваць. Але хочацца так у Т-95 прысунуць. Ой, не падабаецца гэта. Я лепей адсюль паеду. Со мной нікога няма, бессэнсоўна тут просто станяць у адзін твар, так бы мовіць. Спрабаваць нешта зрабіць. Тое самае праглядзіць, яны і цэнтры не занимаюць нашы. Ой, боже, што за тактыка? Што за галактыка? Чаму цяжкі танк стаіць у нас 257 стаіць на вазе? Як гэта? Ой. Як гэта цяжка. Чаму яны так робяць? Прывітанне ўсе. Бачу, што далучылася аж на 4 чалавекі. Ўжо прывітанне шаноўнае. Паспрабуем нешта адсюль зрабіць хаця б. Так, стаять за барханами. И... Ну. Только антенна, гэта я бачу, больше нічого. Погодите, колькі у нас человек стоит просто. Бездейничая. Не хочу выязджаць сюды, бо ведаю, што калі гэтыя стаяць так само, як і наша, то яны прикрываюцца тымі, хто будзе на балконе адстрэльваць. Разумееце? Калі я высунуся, адразу атрымаю па галаве. Ай, прашляпіў. А яна не паляцела. Ну і няхай. 3, 2, 1, ну. А табе туды блайнда можа заляціць. О, глядзіце. Хто гэта у нас тут? Так, конвой не хоча, конечно ж, мне дапамагаць. Які цярплівы. Бачыце, ён атрымаў ужо 3 разы. Але ўсё яшчэ чакае. У яго ёсць апошні набой. Ну гэта заканамерна, тое, што адбылося зараз. Ён просто чакаў, пакуль аддасі мне апошні свой снарад. Што за людзі? Дзякуй Богу, што яны не толькі ў маёй камандзе такія дзіўныя. Недзе тут унізе павінен быць стартойс. Ён свяціўся. Ось ён, бачыце. Стартойс. Так, трошечки не паспеў. Ну-ка.
Оу. Чамусьці мне падалося, што я павінен быў трапляць у яго, але не трапіў. Цікава, цікава. Не, ну гэта добра, слухайце, у мяне выгадная тут пазіцыя. Таму што бачыце, вось гэты хлопец, у мяне перавага значная над ім, пакуль ён унізе. Супер, просто, малайцы. Вось такая перавага, вы б з'ехалі з захопу, ўсё ж такі 7-2. Ну з'едь, ну ты што, ну... На, ўсё, зразумела. Так, трохи поціскаємося, на балконі у їх уже нема нікого. Не, забрали фраг. Забрали фраг. О, погляди, куди ж вони підіймаються, а? Засвітив? Хто засвітив? ТВП засвітив. Супер, ну люди, ну на что вы захопливаете базу? На что? На что? Ну поглядите, який тут яшчэ тир. Только одну альфу дал. 5800 тем часом. Воу! 5800 и 1000 на света. Приемненько. Эх, это только первая ступень. Але і так добре, і так приємно. Блайндов не было, і тим часом гэта апошні. Воу, віншую сам себе з тим, що гэта быў апошні. Ой, чекайте, что тут у нас за апошняе? Гэта хуткасць ремонту ці... як гэта? Ой, колькасць ХП у гуслях. Хуткасць ремонту ці колькасць ХП. Што так, што гэтак мяне збіваюць, наколькі я памятаю, таму лепей хуткасць ремонту. Добра. У такім выпадку УДЭС можа адпраўляцца на адпачынак. Вось, а мы засяродзімся на іншых танках, калі ўжо будзем прикачваць іх далей. Таму што ў мяне тут дзе яшчэ няма палявой. Т-10 тут няма, ну нішто, потым ужо знойдзецца. Ну, калі так, то працягваем гуляць на цікавых танках Е-50 і Е-75. Іксы паздымалі на бегучы момант. А зараз будем просто атрымліваць задавальненне. Так, тут лепей на замак ехаць, калі што. Мне так здаецца, падаецца. Дарэчы, гэта ж свята нейкае пачалося ў World of Tanks, там 14 год ужо гэтай гульні афіцыйна. Я нешта не заўважыў, што там насыпаюць. Трэба будзе паглядзець па штодзённых задачах, што там увогуле былі. Можа бонаў хаця б насыпалі.
Так, Action X. Action X супраць мяне тут, конечно, даволі моцны. Центуріон тут. 430 уже тут. Некі ён хуценько сюди доехал. Так, у меня вертикальных кутов хопить? Нет. Не разумею, 430 нечто. Где он там стоит? А, он тут стоит. Сейчас возьмем. Оу, вот это полетело кепска, коли что. Нечакано. Неприємно, коли він русить в лівий бок. Ну, где ты тут? Давай, покажись. Розумієш, що я шотну вже. Ну, у таким випадку і подох, як шот. Десь допоможе? Ні. Десь допомагати не хоче, на жаль. Він не їде до мене. Чуєш ти, йолоп? Под'їдь сюди. Так, тим часом ГТ двоє тут. Ти кобила, він сюди, глядіть. Він мене чекає. О, з'явився нарешті. Що будемо робити з тобою? Він нічого не хоче робити. Не. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не хочу, не буду. Слепи сюда. Четыре. Да ну нахер, бляха, где он там стоит так долго? Наши яшчэ не светить. Все очи повыбивали, так думаете. Ну. Центуріон поедет до меня. Бачите мне. Ну, я сподіваюся, що не. Бо інакше мені прийдеться тут кепсько. Так, тим часом. Ори. Ах ти собака, як він пролетів. Як ён пролетел, як ему пошанцевало, что я вниз отъехал, и в этот шанс он проехал. Ай-яй-яй-яй. Треба було ці чекати там на місці, ці откатиться аж до арти, у ту яміну було. Центуріона вже безумовно б завалили її. У двоих там Вікерс разом з Центуріоном іншим. Вот. І зрозуміло було, що Центуріон Action X проїде по этой лохчині. О, ми у топі. Боже. Ну, гора, тільки гора. Гора наше усьо.
Ужо. Дык у нас жа там яшчэ шмат танкаў было, а як гэта яны за хвіліну літаральна зліліся? Ну што, давай, цудоўная вертуха, заляціш ці не? Ага. Хіба што не, потому што не па каму кідаць яе. Так, недзе там стаіць. О, не, высока паліцала. Занадта высока. Там уже нікога не зачэпіць. О, як цяжка яму. Гармату падняў, так едзе ганарліва. Колькі ўжо? 1,5 хвіліны мы едзем на гэтую гару. У нас былі баі толькі што па 4 хвіліны, па 4,5, а тут мы 1,5 хвіліны толькі едзем у гару. А яны не паехалі. Бачце? Наш хамяк, ён ужо тут, на вяршыне. І супраціўнікі не паехалі на гару. Ага, вось такі вось стратэгічны канцэпт. Яны гэты фланг не гуляюць, такое адчуванне. Бачыце, шах-футюр нават ад'язджае. Ну, мы павінны ў такім выпадку іх перамагаць, бо я іншага развіцця не бачу. Так, што ў такім выпадку мы будзем рабіць тут? Нам трэба, каб нехта засвяціў лес, канешне ж, так? І мы будзем такім маючы такую мажлівасць. Ага, вось тут нехта ёсць. Будзем адстрэльваць. Цікава. Ну, спадзяюся, што блайнды хоць залетаюць. Бурасик нешта у нас просто стаіць. Гэта нядобра, калі што. Гэта нядобра, калі што. Бо ён... Ведаеце, адчуванне такое, нібы ён не ведае, як гуляць тут. Ну, добра, давайте паспрабуем. Давайте паспрабуем, мы поедем сюды ўніз зараз. Вось сюды стрэлім. А самі пойдем сюды. І нас не засвяцілі. Тут два выпадкі, можа быць. Ці яны стаяць бліжэй, ніж я думаю. Разумееце? І ён мяне свяціў перманентна. Ці наадварот. Ага. Наадварот такое адчуванне, бо адсюль ён мяне не мог засвяціць. Адзіна, мне не падабаецца гэтая пазіцыя. Вось, з-за гэтага. Што сюды арта закідваем. Да яшчэ на 350, курва. Людзі, ну што гэта такое?
Блядь. Наш хамяк, ён тупо з'ехаў з гары. Ну ён ёлуб ці што гэта такое? У нас нікога зараз няма на гары. Мы просто аддалі пазіцыю, якую забралі сабе. Не забралі, а, прабачце, якую нам супраціўнік падараваў. Долбаёб нейкі, блядь. Боже, там з гары столькі можна накідваць зараз, а я павінен тут зараз стаяць і свяціць. Ой, халяра ясная. Як вы гэта робіце, поскудь? Не, ну гэта выглядае ідыятычна, што я вось зараз буду ехаць туды на гару. Вось поеду тыпу назад, бляха, і буду зараз ехаць. Ну гэта, блядь, ідэалізм нейкі. Аху я гэта з'язджаў. Ну на што ён гэта зрабіў, боже. Ой, скуда, блядь. Каб вам ёлупам распярэзала, блядь. Вось зараз гэты заедзе на гару. Сука, блядь, страляйте! Ёлупы ёбаные, блядь. Як так можна было просто аддаць гару? І шапкі, блядь, доморощеныя. Гэта неверагодна тупо выглядае, калі на Я-75 у топе спісу я сяджу і свячу Эмілі Першага. Ну гэта пиздец. Каб я толькі ведаў, што гэтыя два долбаёбы паедуць уніз, а? Ніколі б у жыцці так не зрабіў бы. Фугасам он ебошыць. Петрык. О, блядь. О, це пиздец. Ён фугасами гуляе, вы разумееце? Вы, ну, як бы вам гэта распавесці? А ў мяне няма іншага. Мне толькі вось так і ехаць. Зноўку на гару, вакол аб'язджаць. Па ўсёй тэрыторыі спадзявацца, што мяне ніхто не засвеціць супраціўнікаў. І займаць гару. Бо Эміль зараз 252 перастрэльваецца, а той ёлуб на фугасах. Да, толькі не кажы, што ён зараз за мною паедзе. Бо на гэта выглядае. Трэш, просто трэш. Хамяк, калі што, падох уже. Правда, не? А не, он едзе на палівым фланзе, ён едзе. Што, Петрык? Лічыш, што Эміль просто так паехаў сюды, правда? Што Эміль не ехаў займаць гару. Ён просто так сюды паехаў, таму што так захацелася яму. Ой, ёлупы. Нема словаў просто. Зараз галоўнае, каб Эміль не паехаў на гару, а адвярнуў сваю увагу на 252У. Бо ён заўважыў, што той унізе. А гэта мне дасць трошкі часу, каб заняць пазіцыю. О, дзякуй Богу, так і сышлося ўсё. Дзякуй Богу, што так усё і адбылося. Блядь, ну альфа, конечно, да. 470 при альфе 530. Да. Менавіта 470 павінна было вылецець тут.
Нема сумніву ніякого. Воу-воу-воу-воу-воу. Шахтер стоїть там їх, ага. Блять, 2 стріли, 3 критичних шкоди. Каток разом з керовцею. А зараз я ще й двигун, рухавик. Я сподіваюся, ти там стоїш. Прихартаюся, надо добирай мене. 159 хп і навиносило мене. І більше. Щиро кажучи. Якось предсказуемо. Мені в аналітики треба йти. Конечно, она не промажет. Конечно. А я вернуться не могу, потому что у меня нема двигуна. Алера. Ось гэтак бой. Ні, треба їхати до тяжко в город. Усього 4 десятки, того нам ліпше згуляти ось тут. Ну, ось в этой частині. Подстраховать, так бы мовить. Подтримать нашу тяжелую, тяжкую артилерію. Вигляді тяжких танків, які у город не поїхали. Ага! Супер. Та йди у сраку. Ездить он тут. Ну и что, и як тут робить? Зараз придется, ну, становиться у позиции. У позиции. Десь пробовать, вынешать их тут. Всяку богу, я с суканом не поехал. Так, количество леопард по центрах. Это добро. Минус 1 ЛТ. Да поедем, конечно поедем. Я бы разлетаю. У нас коли что-то 92 у нас стоит в МЗА. Так, неблаго було б блайнди покидати тих МЗ дефолтні, які маються на боку супротивників. Так, то наш супроть нас, 130 максимум так само в город приїде, більше нікого не зауважили, правда? Стоїть, позирає, за всім назирає. Ах ти собака, ти погляди, який його таймінг, що ён уперед проїхав, а? З-за гэтага я атрымаў тхсору. Постой трошки. Подумай над своими поводинами. Так, при всім прильотам мы можем потискать. Поглядите, яны ретируются. А я только боюсь, видите, чего, что яны
Зараз МПТшки будут прикрывать. Боже, сор танканув. Гэта ўжо выглядае недарэчна, ён танкануў, разумееце? Повалить с древа. Оу-оу-оу-оу. Ты што, блядь, здзекуешся? Гэта як? Гэта як разумець? Выставляючы код, гэтая кура мяне прабівае на хаду. Ой, наўпрост, ну. Так, мы их подтиснули, гэта добра. Подтиснули, не глядячы на тое, што... Постой, постой. Ён усё ж таки вырашыў да апошняга стаяць мяне цэліць. Пытанняў няма да чалавека. Боже, чалавеча, што ты робіш? А ў мяне вось так як у вагон не залятае. Разумееце? Не залятае. Я под кутом выхожу, ён мяне прабівае на хаду. А я не магу на хаду стрэліць. Дзе ты-то? Что за холера, где он там ездить? Ой, зараз за гэтым пацуком бегаць яшчэ. Ой, толькі не кажы, што ён зараз на базу паедзе, а? Ён паехаў на базу збіваць, зарабляць ачкі, да там хаця для досведу. Канешне, яму карысней паехаць на базу збіць гэты вось захоп. Колькі тут уже 73 ачкі, пункты. Саб'е ці не? Лакер. Тут столькі пражыць яшчэ. Медальку дали, падтрымачку. Что у нас тут подарунок некий? Забираем. Забираем. Не надо мне гэтага, не патрэбнае. 25, слухайте, жетоны. А колькі яшчэ ўперадзе гэтых жетонаў у мяне? 1, 2 і... Трэці будзе? Будзе трэці, супер. Ой, нават 4. О, 5, гэта X2. О, ну супер, карацей, калі мы дойдзем до конца гэтай главы, мы себе возьмем нешта тут за гэтыя жетоны. Я думаў чамусьці пра кобру, але кажуць, яна такая сабе, ну, карацей, будзем глядзець. Чаму не? Для калекцыі, так бы мовіць. Калі трэба будзе выконваць там абазахі нейкія на гэтую... Ой, на крытычнае пашкоджанне. Во.
Так, тим часом. Давайте, потім ще резерву подольємо на досвід екіпажу. Протягуємо гульню на Е75. Ой, на Е50, пробачте. Коли нас винесуть отсюда, а не повинні, коли що, бо ми утопимо. 4 тяжких танки. И нечто мне хочется поехать минуветом на тяжкий фланг. Ого. Да, 69 кого-нибудь зауважить, не? О. Глядите, кого знайшла наша ЛТМ. Сейвится, так? Тихо. Ой. Конечно, в мост потрапил. На что я различил? Поехали. Нема чого тут стоять. Мінус бульдог, добре. Значится, у нашей ЛТшці буде більш-менш вольная некая. Так, ці кобри надо стрелять, где? Мне подается нет. Минус 2. И что, ее никто не светит зараз? Адвернув увагу, отримав одразу по писі, правда? Собак, яка хуткость його, а? 50-30 поглядів, таки ні. Я все ж таки туди не поїду. Бляха-муха. Ну-ка, 103 їде, бачите? Ой, 2, 1. Где же він тут? Ну вольня, ну один з найдокладніших танків, натрапніших. І ось таку херню робить, ну як? Уявляється, ось він таки думає, що він все правильно робить. 2 рази йому гульня підгуляла. І він ще трапляє, блять. Збиває про скаток мне рукавик. Ну трошак некий. Это сдек. World of Tanks, что это тут хуйня такая? Ой. Дякую Богу. Так. Я не розумію, чому Ренігат туди поїхав, бо у нас, подається, все ж таки трабли маються на базі, треба вертатися. Не глядячи на то, что у нас есть перевага, давайте просто вот тут выйдем с центра на мост.
Одес 033. Вони просто подохли. Все, перемога, турбобой. 4 хвилини. І боротьба скончена. Ну, ніяк так. Що тут є ще зробити? Не подставляй свои борты. Боже, ну конечно я на каток полетить. А як інакше? Є. Трапляння. Не лепший бой, але тим не менш 2700, 3000 мається ніяка середня шкода. Ну то як летіло 103-го, це було, конечно, жах. А давайте глянем, что у его там. У этого 103-го, а? Где это бедолага? 48,86. Видите, нечто такое мне подсказывало. Такое. Было там, вот на картку сидело, что нечто такое потребное и было. Так, так. Десяточки, але тільки 4. Це варто, не варто, на мой погляд, насамрэч. Калі шчыра, я бы поехал сюды, але я не зусім разумею, супраць кого я там могу згуляць. Таму, мне падаецца, прыйдзецца вось сюды, у центр подціснуць, потом, можешь быть, сюды переехать. Вось, і таким чынам мне ўдасць перакрочыць мой шлях. Сука, ёбань ты. Как тебе черти драли, бляха, недзе там у пекле. Так. Дзяку Богу, у нас ЛТ нема, у іх бурасик есть. Бурасика нема так само, добре. Ёсць надзея на тое, што мы ўсё ж таки будзем на месцы учасна. О, дзяку Богу, 140 не стрелял. Он просто чекнул. Одно толькі кепска гэта дзве арты, бачыце? На табе, боже. Шанцавала, насамрэч, пашанцавала. Ого, ого. Блять, ну як арта можа так трапляць на 342 паскудства? Вот бачите, як звычайна у меня атрымліваецца гуляць з Центуріёнам. Тобто, калі выцэльваеш яму гэтую вежу, то ляціць звычайна куды-небудзь не туды. Так, ну і што тут? Стаяць на адным месцы гэтым няма патрэбы ніякай. Ну вось так вось, кобра. Няма патрэбы, бо, бляха. Слухайце, чар'яцір чамусьці у нас паехаў сюды. На той фланг ніякі не патрэбна было ехаць. Як яны гэта робяць? У нас Крайслер застаўся на базе. Ай-яй-яй. Вы разумееце маштаб? 400, курва, 407. Мне арта збіла, калі што, амаль што 800 хп двумя стрэламі. Вось гэта задавальненне ад гульні, пытанняў няма.
Е75, давай, не подвядзім, давай. Якія-небудзь там невымоўныя 9К на свету, сумаркі і ўсё астатняе, давай. Паднясі трошки настрою. Мы ў топе, гэта добра. Супраць мяне фазы усялякія. Фазы, канцэпт. Бля, гэта ўсе адвежы гуляюць. Як гэта будзе нязручна. О, арты нема, гэта добра. Можна стаць на рагу. Поедем у J1. Вось там, дзе гэта кропачка гарыць, свеціцца. Вось туды мы і поедем. Павінна ўсё атрымацца. Дрэвы валіць не трэба. Бо гэта база, заедзе нейка ЛТ, будзе перашкаджаць гуляць нармалёва, патрабаваць увагі на сябе, карыстацца сірэнай, так бы мовіць. Так, не заўважыў мяне добра, бо ён не высоўваўся. Вось і канцэпт. Вось і канцэпт ужо на месцы. Ганкевіча. О, гэта можа быць праблемай. Пытанне, будзеце гэта праблемаць, будзе гэта праблема. Так, яны падняліся, гэта добра. Я спадзяюся, што яны не чакаюць, што ніхто тут ужо ёсць. І гэта не важна, бо тут ёсць у іх танк. 5, 4, 3, 2, 1. Ось так, дзякуй Богу, мы яго проста ў ВЛД прабіваем. Ой-ой-ой, што гэта нашы СМ і ТС-60 робяць, а? 3, 1. Добра. Добра, там канцэпт застаўся, і я так разумею, там пад'ехалі ўжо ПТшкі. Ну, па-іншаму нельга было. Тут трэба падціскацца. Сэнсе, ты паскуда там такая. Конвей. ЦЦ. Супер. Пакуль што едзем вось у такой позе. Нязручнай. Бо яны прабілі нас. Ой, добра, што заляцела, добра. Так, ТС-60. Ён, конечно, не вытрывае там. Супер. І калі што фаза сюды едзе, гэта памылка ад яе. Ну, так бы мовіць, так, фактычна гэта памылка, але, ну, рандома свой погляд на гэту сітуацыю, ўсё. Вы ж разумееце. У яго заляціць, а ў мяне не заляціць, і на гэтым усё.
Давай, давай, допоможи. Допоможи со мною, ну, двоих. Давай, блядь, ну. Не стой. Ты же разумеешь, что мы удвоих застались, и треба ломать его. Ой, блядь, это ёлоб стоит просто. Ён усё яшчэ гуляе ў ПТ. $469, ну. Что за карусели у нас такие тут, а? Выцелил, выцелил. Нажали, нажали. Удвоих было у нас больше шансов. Все ж таки. Назад. Я наўмысна заставаўся перад перахросным вогнем. Там наверсе, каб яго і ў спину, і ўперад разбіралі. Ой, дзіўны чалавек. Так. Тут чамусьці я хочу знову налево паспрабаваць. Мне падаецца, атрымаецца лепш, чым на першынге. Напад, а не то бок. П'ять танкаў цяжкіх, то бок яны адназначна будуць у горадзе. Так, ЛТ маецца. Гэта дае надзею, што, магчыма, ён будзе тут прыязджаць і засвечваць. А мы яму на хаду. О, вітанкі, вожык табе. Яну прапанову перадаў, засталося дамовіцца на час. О, то бок не проста перадаў, ён яшчэ і пагадзіўся. Ну, гэта выглядае проста мега супер-пупер. Эх! Увернуўся. Ну, і калі у вас ёсць час... Мой графік, звычайна, вы... Не падалося? Так, мне не падалося. Наступны тыдзень увечары. Ага, то бок калі што, то ўвечары. Ой. Так. Нешта. Так, трэба заняць пазіцыю, каб злева нікога не было. Карацей, калі ўвечары, то я буду арыентавацца выключна на вас. Разумееш? Поднимись выше, что ты?
Гэта яшчэ не атрымоўваў па сківіцы. О, ВРВ з'явіўся. Прывітанне табе. Ты сёння дзе, ў хаце ці ў офісе? Карацей, Вожык. Дамаўляемся, то бок калі вы з Яном можаце ўвечары, то просто ставіце, каб я ведаў, і мы ўжо арыентуемся на канкрэтную гадзіну нейкую. Эх, не вылезе больш. На жаль. Адним стрэлам зноўку двоіх заваліў, а? Зараз ВРВ офі... А, ти у офісі. Добре, добре, добре. А мне чомусь здавалося, що ти... О, так о. А мне нема. Холера ясная. На тобі. Курыска. Я випадково на фугаси переключився. А прикриття не було з гэтага флангу. Так, а что вы тут уже без пагаднення з юристами на что погодились? На домовлялися, зразумела. Мы домовлялись учора з Ложиком на то, что погуляем разом у Helldivers другим. Ведаеш ж такую гульню, які демократію несуть у світ з допомогою зброї? Ну, типу, такі саркастичні сюжет у їх на базі зорного десанту, во. Пола Верховена, пам'ятаєш такий фільм, Максима? Демократію приносим, во-во-во. Тому там можна бандою гулять. Мы домовились, что Вожик, Ян, вот, погуляем. Что у Сенси 1.4, что это значит? 1.4, 2 бесконечности. Бесконцости. Так, мы в середине спису, мы поедем сюда ставим. Погуляем. Потім потлумачу. Ось. Ну і зараз Вожик написав, що яны ўвечары могуць, а гэта азначае, што трэба будзе рабіць у гэты дзень стрым увечары. Ёсць жаданне далучыцца, калі што у нас, наколькі я разумею, яшчэ ўсё ж такі ёсць адно месца. Ці ён там дзе? О, добра, залетела. Там усё правае камьюніці такія. Чакай, потым прачытаю. А дзе ён той хлопец, а? Эх. Тады на наступным тыдні павырашаем, напішаш Яну. Добра, добра. О, у цябе відюха згарыць? Ну, ты ўпэўнены? Ой, ой, нешта пайшло не так, правда? Суперконь у нас просто безвежавы, безгаловы, ці як яго, безглузды. Ну, давай. Мы тут у снайперского цяжкого танка гуляем, бляха. Конечно, Е-75 в уголе так не подходит до термину. БЗ и так далее. Ой, а як хочется проехать на позицию ЦЦ, как бы ведали. Нема чого з угляділки гуляти. Да. Так, что за песня зараз играется, что? По подписчикам выдатный день. Ну, слухай, у тебя хіба что уже, напевно, будет 400, правда?
У тебе 400 подписчиков уже, ці ні? Иди сюда, холера ты ясная, бляха, ты погляди на яго, ён срака едзе хутчэй за мяне. Зараз, хлопцы, зараз. Все, подъехал, привез свой ХП. Давайте гулять. О боже, тут их дверты шмаляюць. Не, ну ты б так само дапамагаў, я не ведаю, чого ты там стаіш. Тим часом є 50 перемог. Блять, треба було кидатися, я не зрозумів, що він розворочувався. Ось собака, а. Так, это был ягоны другі стрэл, калі што. Так. Трэба схавацца ад арты на часовым. Ты каб тебе, а? Так, не удало. 5-4. О, зараз нормальово залетело. Одна только альфа не вылетела. Сподіваюся, что зараз вылетит. Там Кунипанзер уже подъезжает. А вот и альфа. Ну что, Кунипанзер? 450, я ему на 2 шоты, коли что. У гармату трапил, твою мать. У гармату трапил, курва. Ну гульня, ну як так? Супер. Калі што, яго КД менш за мяне, за маё. Але я вось так могу рабіць. Нормалёва атрымалася. О, глядзі. Сука. Паскуда, каб ты гарэла ў пекле. Толькі пішыце, што не без вас тут сумна зусім. Так, ёсць пробіццё. Так, вырве, нормалёва. Атрымалася ўсё. Чакай, я паспрабую знайсці, як там паглядзець, што гэта была за песня. Гэта было, калі што, праз адну. Не тое. І не гэтае, праўда ж? Не. Ну куди ж ти, ну?
Усё, павіс, ты што, знекуешся? Карацей, ВРВ, вось моя табе парада. Заходзіш вось сюды і шукаеш тую песню, якая там была. Павырашаў дзед. 3000 усього накидав. Собака. Зато я 4 фраги зробив. Так я сюди вже кинув. Просто у пошуку Ютуба убиваєш, і він тобі знайде все. Ну, коли ти гэта зараз зробиш, то акурат таки ще мало часу. Ось воно що. Ну, іди у Discord. Полетело. О, поехали в центр. Йонжа Кінчаниць. Кінчаниць. Поехали. Я ось тільки думаю, ці їхати уперед на таран, ці просто проїхатися, а? На позицию стать. Мне больше подобается на таран. Слухайте, Е75 там вийшов, тому, коли що, ми протягнемо Е75, коли подохне. Давайте поспробуємо, так би мовити, на маскулінності некой. Как заехать и так, у тварь просто на с двух ног. Разумеете? Хлопцы, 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 только не перешкажайте, я вас молю. Давай, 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 давай. Ось там, вовремя ніхто навіть не пошкодив. Ось гэта номер вийшов. На. Ты что тут лишишь? Самый разумный, чи что? Т-55 зараз уже отлетить. Кто это у нас тут? А той, у кого летить у ВЛД. Давай, давай, давай. Я конвоя увижу не пробил. Что? Что? И знов полетить ему у ВЛД. Вы поглядите на это, а? Эй, эй, эй. Приехал, дал барабан, изъехал. Бляха, ну як я конвою увежу не пробил, это я. Каратей. Шалость не удалась. Что тут нам насыпали? Британская, конечно, британская. Так, цяжкія танки з гэтага флангу. Ніколі ў мяне ўдала тут не было. Толькі супраціўнага. Нешта можна было зрабіць на цяжкіх танках, а тут паспрабуем. Нічога не застаецца. Мы ж налево не поедем, правда? Направо толькі.
О, уже засвет мається. Вигляді, що їх тут. Уже став на позицію. Так. А як йому у Бартіну 71 прилетіло? Чому мені летить 400, а йому 70? Собака. Несправедливо. Покуль что только БЗ, у їх тут засвітилося і більше нікого немає, що? Ягоди. Я думаю, тут не працює. Ага, Хейвік туди заїхав. Пиксель. Угу, сосай. Пиксель. Так, давайте третій раз ще поспробуємо. Ну, ще, давай. Нормально. Не подходит. Пакадинг, некий, take it down. Так, ось гэты чалавек, ён вельмі дзіўны. Нарэшце, з трэцяга разу заляцела. Но мне падаецца, ён нічога не зразумеў. Ён не зразумеў, таму што ён не ведае, што ягоны танк так не танкуе. Где ты там ёсць? Ах, ты з'ехаў оттуда. Так, я адсюль не бачу, так? Яго не бачу, гэтага танка 140-го. А 130, куди ж ти поїхав, мені цікаво. Гэта мяне 140 засвяціў. Т-57 пайшоў на КД, гэта факт. Ну, мы будем тут сустракаць іх, но амаль што нічога і не зробіш больш, правда? Так, 140 недзе там пасярэдзіне. Ага. Перанабіўся, едзе сюды. Адзіная толькі чамусьці альфа паляцела такая, што лепей адарваць і выкінуць. 3, 2, 1. Ну, конечно, ВЛД, так. Это я яшчэ яго не засвяціў. Собака ты, боже ж мой. 2 до 2. Ён не 2, я яму 2. 5, 4, 3, 2, 1. 644. Гэта было моцна. Супер, молодчина. Besten Dank. Ну що, ВЗ, ти наступний, ні? А я ось так танкую, розумієш? Ти ні. Тому що ти китайська подробка. Ось як сугучно все ж таки білоруське слово з нормальовим таким терміном подйобка, правда? Так. 0303. Зараз я йду. Глядіте на його, а? Хитрі які.
Ой, поворачивай вежу, давай. Ну, только что альфа не полетела, так нормально. Пойдем. О, и это поехал. Залетело. Можно сказать, что мне пошансовало трошечки. Так, 4-3, 2, 1 и ангар. Не? 460 маловато будет. Маловато. Бах, арта доела. А тым часам, калі што 5К, гэта прыемна. Пры тым, што мне патрэбна заўсёды 4, каб 3 адзнакі на ім зрабіць, то 5К гэта ўсё ж такі нармалёвы такі плюс. Оу. Перамога за перамогай. Чаго я гуляю на Е50? Таму што ў мяне зараз задача вісіць гэта долбаная на СТ-15. І мы ўжо сярэднія танкі можам закрыць на аб'ект 260. Калі я нанесу 3500 шкоды па ПТ, вось тады яна будзе выканана, так? Ой, карацей, задача тая яшчэ. Так, дзявяткі. Усяго 3 цяжыкі. Ну, мне падаецца, трэба направа і падаць уніз. Вось адразу. Галоўна толькі, каб яны не кантрылі гэткую тактыку, галактыку. Хто са мною? Так, раз, два, три, 4 разам за мною і арта, магчыма, яшчэ. Ну, павінны будзем дамінаваць трошкі. Так. Сюды, туды. Вось сюды і вось сюды. Оп, і ўніз. Добра, вось уже уходзіць. Вниз полетела, холера. Та ёб твой налево мать, ну як так? Гульня, ты заебеш. Натуральным чином просто. О-о-о-о-о-о. Ну, жоўтенька ж было, ну трэба было штрапляць, правда? А дзе ў яго бакі? Хто мне распавядзе? Твоя задача была не пускать до мяне их. Блять, сука. Просто, блять, ёлупы. Кажа, назад. Давай, отъезжай назад, давай. Пропустил. 2 танки пропустил. Стоїть на месте, глядіть, як мяне ебуть. Козлина. Тупоголовая. Так, давай, Е75. За усю нямчуру. Реабілітуйся.
Ну, мы у топе, и это здорово. Правда, у їх є там бабахи ніякі? Нема. Нічого нема. Ну, ми поїдемо одразу ж. Ось сюди. Там повинен у нас інформація Нормальова. А далі уже по ситуації. О! Есть контакт, перший пішов. 5, 4, 3, 2, 1. Як вам Альфа 800, бляха, на 9-му зровні, так? На 9-му. Курва. О, ось це було цікаво, як воно прилетіло так. Ну, один зараз мені буде вицелювати уже капелюшек, это мой командирский. Да что за холера такая? Ніби 2 рази пролетіла Нормальова, але 2 рази не трапила. Давай, Удась, ну. Ты не сомневайся, у тебя все отрымается. Давай, ты головное спробуй. Ой, ой. Ну что это за трапность? Вольня. Зберися. Ось так ось. Ось так ось. І так кожен раз треба, розумієш? Бо інакше я 4К плюс не зроблю. А он буде мені шапку стріляти, розумієте? Ух ты, бля, перепужал меня. Я навіть не чекав такого маневру. Ну, слухайте, я на тут у городі Нормальова так великой кількістю приїхали. О, ось такий розмін мені подобається більш за все. Це той самий розмін, який потрібний завсюди був. Так, там ніхто ще був, пам'ятаєте, Су. Я ще раз треба чекнути. Ну, блядь, Людь, що ти робиш? Сушка там засвітилася з правого боку, а тому ми поїдемо зараз заберем. Іса. Не заберем. А його прикривав Скорпіон. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти за йолуб такий, а? Придурок Нікі. Блять, просто. И он ніби спеціально мене підпихує з этого боку. Козлина-нійка. Ще 40 секунд треба не відкривати. Так. Зелень у нас проиграла. Зелень у нас, на жаль, проиграла. Давай, еще 10-11.
и он займает мою позицию. Бум-бум. Добре. І гэта быў ягоны другі стрэл у мяне, і ён другі раз выносіць мне рухавік. Шикоўна. 2 стрэлы, 2 крыты по рухавіку. Не, это была помылка, не трэба было тут стаять, бо мяне кинули. Кинули одного. Трэба было ад'язджаць. Глядзіце на шкоду. А, ён прямую тых, хто ў спіну прыехаў. Зразумела. Ну зато и 5, все равно есть 5 с хвостиком. Давай, епись, 3500 по ПТ. 3500 по ПТ, и мы пройдем на 115. У минулый раз я поехал в центр. Так. А у ЛТ мається, ЛТ есть. У них то 49, а у нас 1390. Что я робил на месте Т-49? На город я не ехал, бо он занадто медленный, занадто великий у померах, и его легко трапить. Добре. Апошний раз мы поедем в центр. У центр паспрабуем перахапіць ЛТ, правда? І паспрабуем настраляць трошки у борты цяжкім танкам. Вось. Калі атрымаецца зноўку той самы бой, на 1500, там колькі было 2000 шкоды, то больш мы у центр не поедем. Мы будем ездить, вось мяне таму чамусьці туды цягне. Нібы там нешта салодзенькае маецца. Сочым за гэтым перакатам. Так, УДС поехал. Кто еще поедет? Т-49 тут. Угу. Ой, бляха-муха. Один только альфа не полетела. Так. Ну что, все проехали, правда? Довольно шмат их проехало танков туда. Так, при гэтым ВЗ-55 засталася чамусьці ў цэнтру. Я такого яшчэ не бачыў, каб цяжкі танк засталася ў цэнтру. Звыш цяжкі, давайте так казаць, бо... Давай. Ну что ты? Не будь таки стиплый, давай выходь. Воу. Який разумный, вы поглядите, вось тайминг, правда? И он же не мог ведать, что я у КД. Четыре, 3, 2, 1, до побачення. Ну, Леопард заехал. На жаль, зараз у нас, конечно, позиции у тяжких танков не занятые, такие, как можно было казать с упевненностью, что Леопард их там покарає. Не. Але, конечно, шкоды ці проблемаў ён насыпле им. Что, кто, где? А, вось ты.
Адзінае толькі паскуда, паглядзіце, ён... Бачыце, ён там стаіць, не свеціцца. Трошки трэба ўперад паехаць, каб яго не хапала маскіроўкі. Супраць майго агляду. Ну, яшчэ трапнасці, каб мала. Паскуда, не. Не. Калі так ляціць у яго, гэта азначае толькі адное. Мне няма што рабіць з ім. Яшчэ раз спраўдзім адсюль. І трэба ехаць сюды, да. Нашых цяжэй. Суворая рэальнасць. «277» павінен быць у іх у сейве. То бок ён даволі... Ага. Бля. Ну выходзь ужо. Ой, ну ты просто недарэка нейка. На што ты тут стаяў тады? ТП. Отдых. Сховаться хоть неяк. Трапіў. А дзе там башня была? Куды яны? А, хіба што мне її пашкодзіў. Тому я не мог павярнуцца нармалёва да іх. Ну, што ж, прагназавана было. Больш-менш, конечно. Что там, коли что у нас по адзнаке? Да, статыстыцы. Так. 92,2. Калі б яшчэ так, ну я не ведаю, баёў 4-5 на 5к плюс, мы б зрабілі ўжо ж гэту адзнаку трэцю. Разумееце? А нявлага было б адзін такі, ну, на 12 сумма. Ну, я за дохера. Разумею, что я уже хочу за дохера. Ой. Так, 752. Умбра. Поедем налево, все ж таки на утопе спису. Адзінае толькі 752 мне не падабаецца. Гэтыя люкі ягоныя. Можа ён памыліцца, а? Гульня, давай ты зробіш так, каб гэты гулец быў, ну, так скажем, дурны. І ён падставіцца, і мы яму напхаем поўную сраку дуркоў. Так вось, каб зразумеў, каб нарэшце навучыўся чаму-небудзь, а? А лепей я яму з першага стрэлу ВК даб'ю. І ён такі, бух, ну прыгожа будзе, правда? Вежа паляціць там. Іскры паўсюль, вогнішча будзе такое вялікае, ажно да неба. Моцны бобр за мною едзе. Так, наши ЛТ. Яны, конечно, зрабілі добрую справу. Не падабаецца страць, як ты едзеш. Вау. Дякую Богу, не пробил каток. Курва, нас тут поджали. Нас тут подтиснули, и мне перашкаджае з трэці. Разумееш, ты б сышоў адсюль. Як ты гэта робіш?
Лёва, Лёва, Лёва. Суицидник. Ну. Давай. И 3, 2, 1. Мимо. І третій на допомогу поїхав. Ці я не заберу 2-6-3. Мені подається, що ні. 4, 3, 2, 1. Залетіла. Фактично залетіла. Кобра ще тут приїхала. Ще Кобра переїхала. У тим часі чомусь ці 759. Другий стрел трапив так само. І хіба що це опошній стрел буде. Хлопці. Допоможите. У їх тут моцна перевага. Бляха. Ты подох. Невероятно выгодно для супротивников. Так, при всім пригатим. 704 уже навод тут. Ай, холера, разбери, а меня будет добирать Артам. Ну, в чому 704 зараз подставится под меня? Ой. 3, 2. Собака. Ну что ты дозволяешь себе? Ну як это працує, сука, люди добрые. Ой, он просто поверху проехал. Ах, тому что лик 2.8, ну. А что еще? А что еще тебе потребно, Максим, бля? Лик 2.8. Яны уже робят, что захочуть на этой мапе. Так, я уже просто ничего не засталося, бля. Гэта ихняя мапа. Ихняя гульня, лучше. Потому что наши вырашили, что лепей пойти у інший бой. И поздыхали. Оу. Ведаете, тут по выспе треба ехать налево. Але я стою у правом боку. Ну, маль что. Не, я спокойно проеду. По центру. Добре, раз'їзд отримався. Ніхто не перешкодив, нікому я не перешкодив, дякую Богу. Я ще этого не хапало. Ось так. Ага, у їх уже є тут хлопці. Ой-ой-ой, що я роблю? ЛТшка их не поехала на гору. Бачите, наши заняли город. Ихняя ЛТшка она тут повинна быть. Бачите? Светить? А в этот раз нет. В этот раз нет. Так, ну что, я не занадто компактно стали. Маю на увазі суперников. Мимо.
А по мне Паттон кидал, правда? Паттон, конечно, мне не суперник, щиро кажучи. Так, колькі у іх танкаў яшчэ не свяцілася? У іх не свяцілася мала танкаў. Толькі Паттон і ўсё, і ЛТ. То бок, можна робіць наступне. Ми зараз типу тут постанем, правда? І за допомогою Су-130 об'їдем. І ось так підтиснемо. Паттон не суперник, пам'ятаєте, я казав. Недзе тут павінен быць, калі што, гэты ELC. Воу, не туди, ти піднявся. І тут так само. Не ведав, правда, що так можна робити. Поглядели один одному в очі. Так, там бабаха. Яна мене трошки засмучує, розумієте чим? Тим, що... Ой-ой-ой, чекай, там було, я бачу. От собака. О, намацав, просто намацав. Так, як тут зробити? О, ми маємо тут. Ой. Бабаха, не чапай мене. А чому ніхто не бачить її? Бо вона ж стоїть там на версії. Я не розумію трошки. Треба підкатити. Ось тут не кстати, так як би його прострілювати все ж таки. Ну, гэта была такая справа, ведаеце. Нібы астатні шанец, апошні шанец. О, глядите, хто тут у нас. Ну. О, чакай, а куди снаряд взявся? На. Не долби головы. И все. И перемога. Ой, лік 15-3. 15-3. Десяточки. Ой-ой-ой-ой. Буде тяжковато. Але у іх два леопарди прожета, ТВП, і ўсё гэта мне падабаецца. Стандарт Б і Шкода.
Боже, я ж їх усіх на виліт пробиваю. Ви розумієте, як це добре? Ось цікаво, чи потримає мене хто-небудь ось тут. Арти нема, тому можна просто УА-1 подтискать. Не то як обсмело, она вот безглузда. Просто ось ехать вперед и все на этом. А коли нехто там и высунется, просто тараном ее бэмкнуть по черепу. Так, добре, стандарт, кобри, їдуть, сподіваюся, прикриють. Ще хто-небудь не? Ні. На утро їх, можливо, і затягнемо. Головне, каб яни не мели над нами там занадто колькосної переваги. Давай. О, цікаво. Стандарт уже него подставляется. Ну, добре. Та ніхто там не стане, спокойся. Бачите, ось тут за кошт гэтага плоту можна праехаць больш-менш бяспечна. Адзінае толькі стандарт там нармалёва звёўся. Хіба што гулец такі з досведам. Эй! Куды? Была магчымасць. Яны ў вежу трапілі проста. Яны проста ў вежу трапілі. Чакай. Бля, люди, ну... Нельга ж так допускать гэтага. Ну, дякую, конечно. Так, хлопцы, вы там просто шиковно стоите. Яны тупо драпаюць. Да, бо іх двойная перевага тут была. Кобра отстреляла барабан, взяла ноги в руки и поехала отсюда. Ну нічого. Я лічу, що я все зробив добре. Адзінае толькі. Каб яшчэ плечники прикрывали. Мы, конечно, могли их принять, потому что у Кобры нормалёвое пробитие, она могла помаль что з одного барабану Леопарда собрать. Бо у Леопарда нема броні супротиві. Нормальов накидала. Ось. І це еска так само підтримала і не висунулися. Ви бачили би, що Леопард одлетів би одразу. Оп, булки поджали свої. До побачення. Так, тут, конечно, направо едем, направо на базу, на звычайную позицию. Адзінае толькі я яшчэ думаю, куды там стаць. У нас конвайер 110,5, яны павінны ўніз з'ехаць будуць. Хочацца вось кінуць тут, разумееце. Пражата нармалёва едзе, магчыма засвеціць кагосьці. Добре, яна засвяціла, але ён у сейве. Тим часом із 7 униз падає, а наш 110Е5 стоїть на версі. Гэта ідэя, калі што кепская. Ну, на мой погляд. Суб'ектыўны погляд. Вікерс там чамусьці ўнізе. Викерс, что ты там забылся? Ну скажи, правда. Ты же ну, брони не маешь. Супродеда особисто. Дед, ну, на вылет. Он просто одним чмыхом тебе сдует оттуда, разумеете? Блять, и он пробил. Два крита нанес. Разумеете? И у меня еще так шиковно полетело.
что просто обосраться можно. Так, что мне тут вам сказать? Ну, привітання, хлопці, ми вас раді бачити тут. Ну ты, конечно, да, допомагаєш, коли ось так гуляєш трамваєм. А можно не подставляться какой? Так, там Т-30, коли что, там Т-30. Але. Их ЦЦшка еще там унизим. Это я что, коли что, я прикидываю, ці варто ехать вниз. Ну, сам рашни, не варто. Блять, хлопцы, ви там у двоїх, як би, ну, можна нечто зробити, правда ж, не? Курва, блять, вы ёлупа. 2. Та йди у сраку, блять, он 2 рази уже подставлявся, і он мене прикриє. Не, дочекався, покуль мене зникшив. Малайчина, супер, блядь, тактика, галактика. Малайчина. Питання нема до Т-30. Поїхав, здох. Так, что робить будем? Что робить будем? Мы утопим. Мы утопим, тому налево. Налево я не хочу ехать. Мне треба неяк просовывать все ж таки наступ. Я гэта могу, и я гэта повинен робить. Тому поедем на горы. У правый бок. Можно еще, конечно, допомагать тяжикам. Так. Там так само поражение. Засвету нема. Так, чекай. Ну як кепсько полетіло, ну йоли-пали. Як яно кепсько полетіло. Так. А із третім, мені подається, підставляється. Як і я. Где ж ты там есть, а? А, 8. На жаль. Цікаво. Ага, засвітимо. О. Гляді, хто їх тут.
Так, так, так. Лора, Лора, Лора. Что ты хочешь, Лора, тут? І він лічить, що я на пересвітись. Ну, мовчимо. Із третій з'їхав, так? Оу, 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 поглядіть тільки на це. Опс, вось гэта было недарэчна, вось гэта было кепска. Кажу адразу як ёсць. Да ёлы-палы, да что же это такое? О, бля. Не, ну все, камон. Камон. Даешь, что такое? Да. На протягу пару секундов минус 2 танки на моем накеранку. И все. Финіто ля комедія. О, десятки. Одно и но. 60 ТП, Ви за 55. Ой, треба вельми акуратно. Нагород, безумовно, але буде треба вельми акуратно відвоювати. Так, БЗ, Еміль. Тяжко прийдеться. Тяжко прийдеться. Один я тільки кап залетав. Боже молю, кап тільки залетав. Каб не було такого, що мало того, що вицелювати треба, як їх гадав, так ще й не летіло в бою. Так, сколько нас тут? 4, 5, 6. Так, они поднимаются довольно. Стали у приемку. Это добре, коли не стали у приемку. Это лепш. Только Эмиль мне не подобается. По 60 ТБ вицелили перший раз. Ой, супер, арта у нас вельми добре працює. Тигр. Я нормальовими сюди силами їдуть. Тигр танкує, Тигр міняє свої ХП. Так, ну тут каточок, это зрозуміло, що не трапив би. Бо він навіть же з святими. Ой, як його. Прикалки, прикаленные.
бронятым, ці як яно называецца, я уже не памятаю гэту моду. Ці што там ёсць? Так, заляцела. Гэта тое, аб чым я прасіў. Дзякуй, не перастаем. Трэба, каб далей залятала. О, дзякуй. Слухайце, у мяне такое адчуванне, нібы гульня мяне чуе. Ну, насамрэч, гэта добра. О, куды? А гэта таму, што я не папрасіў, ці што? А чаму? А куды? А як? На, ну, няхай. Фраг заўсёды прыемна. Так, хлопцы, чакайце. Ой, а дзе ён? З'ехаў. Ну, тут трэба ўжо ўніз падаць, правда? 8-2, ай. Я, конечно, разумею, 2400 і 400 на свету, но гэта 0. Гэта не ў плюс ад знака. О, чакайце, а як гэта яны іх што не адкідваюць? Цент, зупыніся. Добра. Ось зараз ужо лепш. Ужо 3500 амаль што. Ужо спачуваю сябе больш далікатна, больш упэўнена. Хіба што яшчэ заляцела. Паглядзім потым. Перамагаю. Не, гэтыя два танкі, ну, я маю на ўвазе Е-75 і Е-50, яны ў мяне па нармалёвай статыстыцы, там 58 ці 60, калі-нікалі гэтая сесія атрымліваецца. Ну, хаця мне вельмі падабаецца, таму што на іх сапраўды можна нармалёва гуляць, бляха, у адрозненне ад тых танкаў, якія не могуць. Вось, таму прыемна, я б так адказаў, калі коротка. Што, кагосьці там засвецім? Оу, чакай, а як яны там апынуліся? Яны проста па вадзе праехалі, так? Ну, 4К не маеш, а мне б яшчэ тыку прысунуць адную. І было б зусім цудоўна. А стандарт тым часам увогуле не свяціўся ў іх, слухайце, вось, гэта цуд. Што такое стандарт Б? Хто яго бачыў, а ніхто яго не бачыў. Так, у кагосьці ХП адляціць, не? Можа на ФК недзе ставіць. Ці тапіцца пайшоў. Дзіўна. А можа ён у куце, вось тут, вось. А ну... Цент не засвяціўся, гэта азначае, што ён не тут. Ну, трэба будзе недзе тут яго чакаць. — 14-4 лік. Усе шукаюць стандарта. Дзе ён можа быць? Што гэта за нумар такі? Ён там? Куды едзе 2684 зараз? Разом. Не, шахфацёр не туды едзе. Он і тут павінен быць. А яго нема там. Вось гэта нумар, слухайце. Вось гэта нумар. Нечакана. У мяне яшчэ такога не было, каб стандарт Б недзе падзеўся, і мы
Мы його знайсці не можам. Ён, напэўна, тут застаўся недзе ось у гэтым лесе. Тут больш няма нідзе, каб схавацца так. Ну, сядзець пад камянём. Нібы рапуха якая. Ён яшчэ дабірае шарфуцёра. Мы едзем. Ну. Чакай. Там яшчэ нармалёва хп. Я яшчэ адзнаку сваю падыму. Галоўнае толькі, каб першая заляцела тыка з гэтага, з вертухі. Так, стаім. Ён жа ж тут павінен быць недзе, правда? Ого! Ого, вось гэта пазіцыя. Оказывается, там вось так нават можна стаць. Каб цябе не прастрэлілі адсюль. О, бляха, гульня. Слухайце, 13 гадоў гуляў яе, і ўсё роўна нешта новае знаходзіцца. Так, ну што? Ну, у сэнсе што? Давай далей гуляць, божа. Яшчэ 20 хвілін як найменей. Так. Ось гэта мне не падабаецца. Гэтая мапа над такім вось сустрэчным баі. Ды на гэтым танку менавіта. Цяжкавата будзе, шчыра кажучы. Так. Все равно мы будзем гуляць не тут, не на зялёнцы, а паедзем у горад. Адзінае толькі трэба зараз дапамагчы ЛТ збіць, бо яна адна. І калі мы саб'ем яе, а наша выжыве, вось тады можна ехаць будзе па зялёнцы, акурат вось тут па цэнтру. Так, елка ўжо на месцы, на пазіцыі. У іх таксама елка. Але наша елка яе не бачыць, не бачыць, таму каб яшчэ паляцела, было б добра. Так, зразумела, мы кідаем зялёнку, адзінае толькі пачакайце. Тут праверым. Там праляцела, таму едзем. Трэба займаць пазіцыю ў горадзе, ось і з 6-го, напрыклад, атакаваць. Шосты там за гэтым валом земляным. Так, 53 ТП выйшаў на нашага ТНH, так? Так, мы можем яшчэ даць яму, правда ж? Яшчэ раз быка выбіў. Ты глядзі на яго. Альфа. І са 6-го з'елі. Добра. Зараз адсвецімся і поедем 53 ТП даядаць. 3, 2, 1. 10 секунд пройшло. 11, 12. Выходим.
Ох, вось гэты танк мне за гэта падабаецца, што ў яго такія вертухі ляцяць, што проста вах. Хлопцы, давайте памажыце, а? Нам бы зеленем порвать просто як сраку. Ожидаете, не? Есть кто тут? Никто не светит пока что. Не светит. И тут нема. Так, ну гэта, конечно, дэцызія будзе даволі цяжкая, калі што, бо пражэта, канешне. Хто не ведаў, пражэта гэта новая ПТ-шка, вось яна. Пражэта 56, правда ж? Вось. Я сам не ведаю, насамрэч, пакуль не бачыў гэтага хлопца. Так, тыя, хто паціснуўся, падохлі, таму нам нельга. Вось гэта дзіва. Каб у мяне так ляцела, як у гэтага хлопца зараз. Калі што, у мяне таксама фаза ёсць. Не ляціць на ёй так. Каб вежу пашкодзіць. Маскіроўка, ўзроўні бог. Так. Два шоты зусім не абавязковыя былі, калі што, увогуле. Нават блізка. Вось гэты чалавек, што ён там робіць, цікава мне. Я увагу яго, спадзяюся, прыцягнуў да сабе. Ой, блядь, ну гэта просто недарэчна. Нашыя прыймаюць і пры гэтым не прыймаюць, вы разумееце? І пры гэтым не прыймаюць. Яны проста вісяць на гэтай гары, нібы абезьяны нейкія. На жаль. На жаль. Так, мы зноўку ў сярэдзіну спісу. На жаль. Не атрымліваецца нармалёва накідваць, як найчасцей. Прыйдзецца зноўку гуляць акура... Ой, Кранваген у іх. І 2-6-0. Не, гэтыя два хлопцы мяне проста па дарэх расколюць, нават не заўважыць. У нас і 7, 60 ТП. Ім таксама будзе цяжка гуляць супраць Кранвагена з 2-6-0.
Подається лепі отсюль. Ось, бачите? Ось так зробіть. Мені, наприклад, ці два танки маються. Я сподіваюся, що між можна буде зробити отсюда, наприклад. Так, в этот час мені засвічують, а це означає, що, ага, ось хто там стоїть, бачите? Ось хто тут. Ось він, ось він. Він що, з'їхав, чи що? И он же не мог съехать, он не такие уже худкий. Слухайте, ну его там нема. Да. Видається, що мені подається, треба ніяк тут поберуть трошки домов. Я на бореться чи ні? О. Где пиксель? Ой, о, пиксель не полетела. Желтенькая тут, Ну, яно полетить у червоненькое, тому що так треба. Бо нельга как хлопець покутував, правда? Залететь повинна була. Тут без усіляких питань повинна була залететь. Але не залетели. І у гэты раз так само не залетела. Твою мать. Хлопцы, ну кидайте, кидайте, кидайте. Вельми треба, каб його збили. Ніку капличку знес. Ой, халява ясна. Так, тим часом у нас уже захоп бази йде. О, приїхали. Піднімаємо. Будешь стрелять, не? Що у двоїх стоять? Що у двоїх стоять, не запаркаємо. Та, блядь, він єсть. Ну, не ведаю, не ведаю. Не ведаю, это складано, так сказать. Ще командира збив, собака гадкая. Не, ну Кобра не допоможе.
Так. Т-95, калі што ў іх яшчэ жывая. Ой, што Т-60, ён памыліўся надта. Так, 4 ў 4. У іх адзіная толькі перавага надта моцная у хуткасці. Яны занадта мабільныя. Сука. Вось гэта я не чакаў. Я чамусьці лічу, што ён паехаў з правага боку на базу. Тыпу з пражэтай разы. Вось так яны паехалі. Ён жа ж тут быў. Таму лепей сюды і адгульваць ад базы, прымаць вось гэтых хлопцаў, то бок блакаваць, каб яны збівалі. А ён прыехаў у прастрэл гэты глядзець і быў зведзены сюды. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Трэба было на балкон падымацца. Дарожы балкон маю на ўвазе. Ну што, апошні бой. Гэта факт. Гэта будзе ўжо апошні бой на сёння. Супер, мы ў топе, але мы ў абароне. Гэта азначае, што трэба неяк насвечваць. Паедзем на правы фланг. А можа на левы, слева таксама можна нормалёва панакідваць, калі там дасца. Права ці лева. Падумаў перша пра права, з-за гэтага паедзем направа. Вось каб была больш хуткасці, тыпу на Вікерсе, дакладна было б лева. Гэта так. Ой боже, дзе я стаю? Чаму так шмат гульцоў з правага боку ад мяне? Так. Лепей усю гэтую калейку прапусціць. Каб канфліктаў не было. Так, добра. Бурасик. Т-92. Ось каб ён сюди увалився, я б йому тарану приписав би, а? Цікаво, кольки б ХПУ його забрав би. $600, 800, 900. Номад, ти лічив, що я тебе не бачив там, а? Ой, революризе. Ну ти, конечно, не то ще. Тактик і стратег. Став там, гляди на його. Так. Тим часом, що там по лори? Який пригожий танк. О, це ти уперше не бачила його тільки зараз? Коли амаль що стрим скончився? Вось гэта было нечакана, калі што. Вось гэта было нечакана. Як зараз полетела кепска. Толькі заўважила, слухай, стрим. Не, я разумею. Что ты только слухаешь. А. Так, треба ніяк номада закантрить.
У тым ліку, як Ларейн, там ён падстаўляў сваю сраку трошки, памятаеце? Ось, недзе тут. Пиксель. Ну, пиксель тяжко трапить, конечно. Так, пригожий танк. Колядный диван называется маскировка. Вось гэта вось. Гэта калісьці на Новы год я его выбіў сабе. Давно уже, слухай, уже годов 5 тому. Ой, ну кабля целаешь, что, ну гульня. Давай-ка ты будешь гэтае. Дзякуй. Давай яшчэ раз. Каб ніякіх там не было гэтых. Собака з'ехал. А вось ён номад. Яго СТРВ засвяціла. Бачиш ты? Ну-ка, номад, давай. Покажись. Не быть таки стиплый. Смелее. Ты же танки гуляешь. Тем часом 10-3 лик. Валера, 10-3. Где он там, а? Ось як він вирішив, він по низу. Проехался. Мне не подобается, что треба выходить на гэтага звонку, и меня там просто прымуць, что номад прыме, что гэта я адлячу. Не хочу отлетать. Треба вон з'ехать. Паспрабаваць Кілану забіць, Т-69 паспрабаваць забіць. Магчыма, удасца, во. Вось гэтага хлопца таксама. Да, удасца. Праверяе, кажуць. Не, ну гэта недарэчна, слухайце. З гэтым рэльефам. Ой, з такімі поплечниками. Запинали хлопца. Та й няхай, 2500 ёсць. Хлопец пакуль. Ну што, ўсё на бегучы момант. Мы скончылі. Гэта быў апошні бой на сёння. Ужо будзем працягваць у панядзелак. Вось. А для пятніцы хіба мне выстачыць. Вось. Жадаю, каб пятніца ваша была добрая, не спякотная. Нехто тут святкуе, гуляюць у валейбол. Вось. А вам там часам жадаю, каб сённяшні працоўны дзень скончыўся як мага хутчэй, як мага лепш. І пры гэтым яшчэ і вы падрыхтаваліся да бягучых наступаючых выходных. Дзякую за вялікі вам за ваши падабайкі, за тое, што далучаліся, за тое, што глядзелі, за падпіскі асабістыя дзякуй. Вось, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і да пабачэння, да сустрэч у панядзелак, пакуль.